Змяншэнне падлеткавай злачыннасці – такая задача, на думку экспертаў, патрабуе на Гродзеншчыне комплекснага падыходу. Адпаведныя напрамкі дзейнасці вызначаны прыярытэтнымі для шэрагу службаў рэгіёна. Як плануецца сёлета для дасягнення пастаўленай мэты, будуць аб'яднаны намаганні праваахоўцаў, педагогаў і прадстаўнікоў грамадскіх арганізацый. Спецыялісты адзначаюць, пэўныя поспехі ў дадзенай сферы ў Прынёманскім краі дасягнуты. Найперш размова ідзе аб мінімізацыі распаўсюджвання псіхатропных рэчываў, а іх ужыванне непаўналетнімі нярэдка прыводзіла да ўчынення як дробных, так і рэзанансных правапарушэнняў. Негатыўную тэндэнцыю сведчыць практыка ўдалося спыніць, таму сёлета акцэнт будзе зроблены на прафілактычныя захады. Мы работаем на профилактику, мы ходим в школы, у нас организовано анонимное обращение, у нас большой штат психологов, психотерапевтов. Теперь с ребятами, которые склонны к зависимостям, которые, допустим, выявлены в результате психосоциального анкетирования, которые неоднократно попадали в поле зрения, например, сотрудников РОВД, работает реабилитационная программа, это республиканская программа. Кроме того, наши психологи с психотерапевтами организуют группы, где работают не только с подростками, но и с их родителями. Задачи, которые стоят в первую очередь вот в данном направлении работы, в данном вопросе, это создать условия и для жизни, для развития детей, организовать их занятость, чтобы было намного меньше правонарушений, преступлений, и чтобы каждый ребенок был лучом света и был нужен в нашем государстве. Ну а кроме всего этого, конечно же, был полезна его деятельность, но и не совершал противоправных действий. Занятасць школьнікаў, падкрэсліваюць спецыялісты, з'яўляецца дзейсным інструментам у папярэджанні злачыннасці сярод непаўналетніх. На такую прафілактычную работу арыентаваны ўсе адукацыйныя ўстановы рэгіёна, якія прапануюць заняткі па інтарэсах у гуртках і секцыях. Добрай традыцыяй таксама стала арганізацыя прышкольных лагераў. У сваю чаргу супрацоўнікі праваахоўных органаў працягваюць асветніцкую і кантрольную дзейнасць, скіраваную на зніжэнне злачыннасці ў моладзевым асяроддзі. Прадстаўнікі зацікаўленых бакоў выказваюць упэўненасць, што менавіта такі комплексны падыход дазволіць вырашыць сацыяльна значную праблему.